ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Стварыць свой адметны фолк-фестываль вырашылі удзельнікі праекту «Традыцыя». І зацягваць справу не сталі. Ужо 14 і 15 верасня ў Мінску на пляцоўцы гістарычнага музею пройдзе першы фэст беларускай традыцыйнай музыкі пад назвай «Раёк». Што гэта за фестываль, чым ён адметны і чым адрозніваецца ад іншых фальклорных фестываляў, якія праходзяць у Беларусі, мы сёння і пагаворым з музыкантам, этнографам, адным з ініцыятараў правядзення гэтага фестываля Сергеем Довгушевым. Добрый день, Сергей. Добрый день. Сергей, а давайте с самого пачатку. Что за назва такая? Раёк? Раёк? З раем нешта звязанае? Па-першае, гэта адметнае слово, якое сустракаецца ў жніўных песнях. Раёк – гэта вобраз, які заклікаюць да сябе, калі ўжо зжалі жыта, праца скончана, і напрыканцы лета, вось пачатак восені, спяваюць нават песні такія «Хадзі, раёк, у наш дварок». І такі вобраз міфалагічны дзесьці, і тым самым адпавядае тэме календара, народного календара. Мы шукалі такую назву, якая конкретно, што датычыцца народных святаў. Ёсць слова «талака», ёсць слова «багач», но это уже пазней, восень. А што прыпадае на канец лета, пачатак восені, менавіта раёк. Тут я яшчэ узгадал, у нас так альбом называўся, таксама песні мы выконвалі «Раёк» з маім гуртом «Вурый». І цёплае само па сабе слова. Рай і нават гэты корань у міфалогіі Беларусі значыць раёк шчасце. нават больш цяплейшае слово, Так. чым рай. Рай гэта нешта вот такое, вялікае, такое вот. А раёк такое утульненькое. Ну, рай яшчэ у значэнні, куды даходзіць душы, птушкі і так далей. А раёк это конкретно ўжо характэрны да нашай міфалогіі, да нашых жніўных песень. І от да пытання, з якога я, в прынцыпе, і пачаў. Ну, не сакрэт, в прынцыпе, што дастаткова шмат розных фальклорных фестываляў у Беларусі, пачынаючы ад, ну, скажем так, вялікіх, якія мы там ведаем, там Камяніца, там тая ж самая на слыху, але хапае ў рэгіёнах такіх мясцовых нейкіх такіх рэгіянальных, невялічкіх, пра якія мы, можам, не ведаем, але якія ведаюць усе мясцовыя там жыхары раёна. Навошта яшчэ адзін фестываль? Я скажу, што асабліва у нас зусім мала фэстаў. Такіх канкрэтна, дзе вот мы вырашылі 2 дні зрабіць і прадставіць фальклор з розных бакоў. У нас ёсць інструментальная музыка і спеўныя калектывы ад аўтэнтычных да сучасных, плюс наша інструментальная музыка ад дудароў да лірнікаў. Хацелася это максімум прадставіць. І ёсць лакальныя фэсты, але іх зусім мала, і они такія малюткія, характерны для нейкай мясцовасці, і часто у нас, я бы еще назвал это агротрэшавыя фэсты. Быццам бы фольк, але это все выходзіць под фонограмму, спеваецца пра чарку, шкварку с прытопамі, прыхлопамі і з гармоніямі ў лапцях. Ну, гэта не вельмі добра. Сярод гэтага можна знайсці нейкіх цікавых паслухаць выканаўцаў, калектыва, але іх зусім мала. А захацелася паказаць іншы бок фальклору, традыцыі і сабраць адной з самых лепшых і тым самым зрабіць гэта ў горадзе. Ёсць у вёсках, ёсць у рэгіёнах, нешта не такое лакальнае, невялічка, але захацелася зрабіць і вялікі фэст у горадзе, каб культура народная прыходзіла ў горад, каб людзі з ёй знаёміліся. Давайте вот, можа быць, сапраўды для тых, хто жыхароў, можа, горада, можа, просто для вот пакалення ўжо там нашага там больш маладога, якое сабе ўяўляе, калі пры слове фальклор, у іх у галаве што? Ну, у лепшым выпадку купалінка. Прычым не народная песня. Да, цячэ вада ў ярок, там яшчэ там пару-тройку песен і чарка на пасашок, тому што вот што не зробіш, да, чарка на пасашок ужо такая народная песня. Можа быць, гэта вот і ёсць фальклор наш беларускі. Таму прыйшлі к этна значэнню, думаю, ну, маладое пакаленне ўжо больш знаёма па песнях там Троіцы, Палаца, ім это бліжэй, разумеюць там. Тут Палац, я вам скажу, хітругі тоже яшчэ тыя. Таму што напісаў Хаменка песню, кола грукатала. И каже, вот написал фольклорную песню. Я говорю, вибачай, як это можно написать фольклорную песню? Он каже, ну,
А фальклор, от які ми зараз усприймаємо як фальклор, некалі ж таксама нехта напісаў. Вот і я напісаў песню, праз гадоў 50 будзе фальклором. Так і тут. Ну, Вот. добрая нагода, так. И хочется познакомить с чистым таким, у чистом выгляде показать нашу традыцыйную музыку. Будуць у нас, конечно, і гурты, які працуюць, напрыклад, апрацоўваюць і працуюць з фальклорным матэрыялам сучасныя. А аснова все ж таки будзе складацца з калектывамі, якія спрабуюць перадаць вось тую нітачку праз пакаленне традыцый, да? Той же гурт «Варган», які гэта працягвае, сёстры Лук'яновіч, унікальны гурт з Драгічынскага района, капэла «Колесні», які выконваюць інструментальную музыку. І аднавіць традыцыю, напрыклад, лірніцтва. Гэта было распаўсюджана, этот інструмент быў папулярны на нашых землях. І пазнаёміць людзей з гэтым. У нас будзе цэлы канцэрт лірнікаў, і таксама ось унікальная рэч, што будзе выстава лір, якія захоўваюцца в архівах. Мы дамовіліся, што іх будзе можна паглядзець. Будзе выстава, і можна будзе пабачыць на свае вочы ліру пачатка 19 стагоддзя. Нават у Польшы такой няма, у нас ёсць. Такія унікальныя. І, канешне ж, яшчэ будуць розныя цікавосткі, я кажу, ад таго, што гэта палескія калектывы з розных рэгіёнаў, можна будзе і паслухаць, пачуць, таму што запісы гэтага не прадаюць. А ёсць такі момант, што і на запісах няма гэтых калектываў. І калі мы слухаем гэта ўжывую, это па-іншаму ўспрымаецца. І ухіл, конечно, будзе ў абрядавыя песні, ў традыцыйныя спевы. І гэта магія, гэта космас просто. То есть это не будзе песні пад гармонь. Будзе розны рэпертуар. У нас, напрыклад, фінал усяго фэста будзе прэзентацыя дыска, кніжкі застольных беларускіх песень, называется бяседныя песні, дзе у нас будуць сталы, беларускія стравы, будуць сидзець калектывы, таксама наведальнікі музея, хто там прыйдзе, і все слухачы, удзельнічаюць у гэтым. Мы будзем прэзентаваць гэты дыск са спевамі, вось гэтай пачастункі на стале будуць. Таксама цікава будзе рэч, это свята габрэйскай песні. Это было таксама у нашай традыцыі, у нашай культуры. Мы створым такую, можна сказаць, пляцоўку, дзе можна будзе і павучыцца танцаваць габрэйскія песні, будзем спяваць на ідышы, на іврыце і так далей. Два пытання адразу нарадзілася ад ваша так адказу. Так, вы пачалі адказваць, я так хацеў, думаю, зараз падлаўлю яго, калі ён адказвае мне на пытанне, чым адрозніваецца на ваш фэст ад іншых, а таму што ва ўсіх адзін дзень, а ў нас два дні. Не, ну, па-перша, што так прадстаўлена вельмі шырока, хочется, конечно, звярнуць увагу на гэта, што вельмі шырока будзе прадстаўлена ось сцена традыцыйных калектываў, да, ось і выконваючы музыку народную, да. Часто у нас распаўсюджана такое, што ёсць фолькавыя фэсты, дзе там метал сцена, там фольк-рок, в асноўным калектывы, якія працуюць з фальклораў, то бок перарабляюць яе. Ёсць такі момант, такія фестывалі, а ёсць фестывалі, дзе якабы фальклорныя калектывы, но збольшага гэта нейкія песні постфальклорныя, якія выконваюцца, нават аўтарскія. Ёсць уже такая пайшла тэма, што калектывы, якія весь час выконвалі свае там колішнія песні, а зараз яны самі пішуць песні, такія якабы народныя, часцей за ўсё пад гармошку, і праслаўляюць Беларусь. Там «Беларусь, моя краіна», і называюць это фальклорам. Так? То есть такого вельмі багата. То тут захацелася засяродзіцца на традыцыі, на нашай традыцыі. Это вельмі часто слоў кажу, што я падзяляю. Ёсць традыцыя, ёсць паза традыцыі, ёсць увогуле псевдатрадыцыі, так далей. І яшчэ адно, вот ведаеце, я размаўляў там з рознымі музыкантамі, якія працуюць з фальклорам, там пачынаючы ад старога Ольсы, там і там іншыя, там, скажем, якія там металапрацоўку фальклора робяць. І людзі працуюць не адзін год, там, як стары Ольса, там дзесятак гадоў, там ледь не кожны год альбом. І мне з-за таго, што я как бы не ведаю асабліва там фальклорную эту базу нашу, мне такое ўражанне, няўжо ў беларускага народу столькі фальклорнага матэрыялу, што яго хапае дзесяткі гадоў працаваць там сотням калектываў, і ўсё адно ўсё застаецца нешта новае і недапрацаванае. Я скажу яшчэ больш. Столькі сабрана матэрыялу, і яшчэ столькі же не ведаюць гэты матэрыял, яшчэ столькі не ведаюць калектываў, якія трэба
прэзентаваць, трэба іх папулярызаваць і не апрацоўваць іх песні. Таму што мы ўжо рабілі гэта, мы ўжо апрацоўвалі фальклор. Зараз хочацца паказаць ужо яго ў чыстым выглядзе, пра які не ведаеце, не чулі ці зусім мала чулі. Вось такія калектывы ёсць на сённяшні дзень. Мы маем унікальную магчымасць іх нават прывезці ў Мінск, паказаць, прэзентаваць і пачуць гэта ў жывым выглядзе, без апрацовак. І гэта, я думаю, адной з самых каштоўных і дарагіх зараз. А я зараз буду вас правакаваць пытаннем. А навошта гэта ўсё рабіць? От ёсць вон Макс Корж, які стадыёны збірае, ёсць вон Вольскі, які там на зорка, ёсць Ляпіс там з Міхалком, які вот ізноўку нам спявае пра там зорачкі там і залатыя яйцы. Адкажу таксама пытаннем, напрыклад, калі навошта прывозіць там таго ж Каржа ці яшчэ нейкі гурт у іншую краіну свету, там у ЗША, там ці будуць іх слухаць там? У мяне такая ўпэўненасць, што іх будуць толькі слухаць выхадцы з гэтых краін. А то, што цікава ўвогуле ў сусвеце, это толькі нашы традыцыі, наша культура, наша мова, наша адметнасць, самабытнасць, наш такі нацыянальны код. А дзе нацыянальны код? У нашых песнях, ізноў-такі, у нашай мове, у нашых традыцыях. І калі я таксама ладзіў канцэрты і для студэнтаў універсітэтаў, чыкагскіх там і розных, калі я паказваў ліру, ці калі я паказваў там традыцыйныя духавыя нашы дудкі, там все эти інструменты, толькі гэта выклікала вельмі вялікі інтарэс, якая мова песня, таму што мы маем вельмі моцную адметнасць. Я не скажу, што Корж чымсьці адметны. Это іншая культура, я не кранаю там попса. То есть, калі правесці нейкі паралель, можна параўнаць з рознымі. А толькі вось той традыцыі, якая захоўвалася векамі, стагоддзямі, да, ёй ёсць наша самабытнасць, наша адметнасць, і гэта будзе цікава всему свету. Толькі беларусам самім трэба зразумець, што гэта самае каштоўнае, што мы маем. Да, вот а беларусы гэта разумеюць? Вось тым-то праблема. Калі палякам з дзяцінства кажуць са школ, што ваш фальклор, вашы мазуркі, кракавякі – гэта моц, гэта гісторыя, гэта ваш скарб, то калі они ўжо у больш сталым узросце, ці нават увогуле ў моладзі запытаць, ці любіце вы фальклор, ці можаце там, ведаеце, што такое мазуркі, кракавякі, яны все ведаюць, нават частка з іх будзе ведаць, як іх танчыць, але ніхто з іх не скажа, ай, фігня нейкая. Лайно там, да? Ніхто не скажет з палякаў. А ў нас же могуць людзі сказаць, я не люблю беларускую мову, што фігня нейкая. Ці я не люблю народныя песні, гэта там сумна, нецікава, фігня. Ну, правильно, таму што мы рускія са знакам якасці. Таму што вось это з савецкіх часоў вдалблівалася, што недакультура, што гэта нейкая калхозная, што гэта нейкая такое. Ёсць там сапраўднае, вялікае, магутнае, да? То калі гэта на ўзроўні дзяржаўным, калі это будзе на ўзроўні адукацыі падтрымлівацца і паўсюль папулярызавацца, то мы будзем мець добры плён. А пакуль што робім такія, можна сказаць, невялічкі фестывалі, магчыма, праз гады такіх будзе яшчэ больш фестываляў, а яшчэ праз гады з'явіцца вялікі фестывалі, як я назіраў у Польшы, і Ягелонскі кірмаш, Люблін, ідзе кірмаш, як колись было, а потым напрыканцы у замку люблінскім вялікая сцэна, і тысячы людзей ідуць слухаць фальклор. Не з-за таго нават, з-за таго, што все такія фанаты в наушніках ходзяць слухаць, а з-за таго, што, ну, гэта ўжо ў культуры ёсць. Калі у Балгарыі, у Славакіі ёсць цэлыя каналы фальклору прысвечаныя. І людзі разумеюць, это наша традыцыя, так спявалі мае бабулі, так спявалі нашы продкі, дзяды. І вось это тысячы людзей ідуць нават зацікаўленых гэта паслухаць. У нас жа папулярызуюцца там іншыя фэсты, там рок за баброў, там і так далей. І вельмі шкада, што, напрыклад, Камяніца, пакуль яе не будзе ў гэтым годзе. Наступным невядома, але такія буйныя вельмі патрэбны фестывалі. Мы спрабуем зараз пачаць іншы накірунак распачаць, іншага боку фестывалі, але і патрэбныя вельмі буйныя. Мець мара зрабіць таксама адзін буйны фэст. Давайте мы пра вашу мару у другой частцы нашай праграмы перарвемся на кароткую паўзу. Выпуск навінаў на Еўрарадыё. Пасля гэтага працягнем размову з Сергеем Доўгушавым пра задуманы ім і яго паплечнікамі фестываль «Раёк», які пройдзе 14-15 верасня ў Мінску.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко ацаніў візіт да радцы ЗША па нацбяспецы Джона Болтона як станоўчы для Беларусі. Ён назваў візіт амерыканскага чыноўніка гістарычным і падкрэсліў, што такія высокапастаўленыя прадстаўнікі ў Беларусь не прыязджалі вельмі даўно. У адказ Болтон абазначыў тэмы, якія плануе абмеркаваць. Гэта добрая магчымасць правесці размовы па рэгіянальнай бяспецы, двухбаковых супрацоўніцтве, некалькі пытанняў правы чалавека, не распаўсюд зброі. Мы павінны быць гранічнымі адкрытымі, заявіў прадстаўнік ЗША на пачатку перамоваў, якія адбываюцца ў Палацы незалежнасці ў Мінску. Навучэнцы сярэдняй школы нумар 9 у Магілёве ўсё ж такі будуць вучыцца ў 10 класе. Нагадаю, што сярэдняя школа нумар 9 адзіная ў горадзе школа, дзе ёсць інтэграваныя класы для дзяцей з парушэннямі слыху. Пра тое, што 10 клас будзе, Еўрарадыё паведаміў бацька аднаго з вучняў Сяргей. Раніцай 29 жніўня ў школе з'явіўся кіраўнік Магілёўшчыны Леанід Заяц. Пасля яго візіту бацькам 10класнікаў пачалі званіць з адміністрацыі школы нават тым, хто ўжо паспеў забраць дакументы са школы. Нагадаю, што дырэктар Магілёўскай школы нумар 9 Сёмачкін за некалькі дзён да пачатку навучальнага года заявіў, што 10 класа не будзе, бо ўсяго 8 10класнікаў, а гэта школе нявыгадна. Пра надвор'е. Як у апошнія дні лета, гэтак і ў першыя дні восені. Яно гарачае, будзе ад 23 до 28, а на Гомельшчыне да 32 градусаў цяпла. У пятніцу 30 жніўня верагоднасць дажджовай навальніц захоўваецца на ўзроўні 90% цягам дня. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з маім госцем, музыкантам, этнографам Сергеем Доўгушавым мы расказваем вам, па-першае, пра фальклор увогуле, па-другое, чаму важна ведаць і паважаць нашыя традыцыі, і па-трэцяе, пра фестываль традыцыйнай фальклорнай культуры, які пройдзе 14-15 верасня ў Мінску на пляцоўцы гістарычнага музея. Сергей, вот зараз нас слухае моладзь і думае, вот фальклор, я, ў прынцыпе, ніколі яго не слухаў, можа быць, і схадзіў, але што там будзе? Як звычайна, нейкія там цёткі ў какошніках, дядькі з чырвонымі насамі з гармонікамі, і будуць там нешта нам, пачынаючы ад узгаданай табой там чаркі на пасашок, нешта такое вот і спяваць, што мы здзекліва называем там аграфолкам там, ці там агратрэшам. Вот все-таки наколькі вот тое, адкуль гэта ўвогуле ўзялося, наколькі яно распаўсюджвае і як яно перашкаджае сапраўднаму фолку даходзіць да людзей? Ну, па-першае, мы хочам, асабліва першы дзень, паказаць гэты сінтэз ад аўтэнтычных гуртоў да сучасных. Напрыклад, хто был на фестывалі «Камяніца» 17-18 год, калі мы таксама ставілі свае сцэны і паказвалі традыцыйную музыку. У нас так называлась сцэна «Традыцыя». Хто быў на канцэрце «Вурая», калі мы ў клуб, дзе там было 400-500 чалавек, запрашалі калектыў «Вытокі», і гурт «Рада» з намі спяваў, і калі мы проста гэта рабілі як сінтэз, то бок гучым мы, потым некую частку аддаем гэтаму калектыву, потым зноў мы. І прычым, калі стварыць гэта атмасферна, вельмі прыгожа, каб это можна было адчуць, это резонанс таго же аўтэнтычнага спеву, то это ўспрымаецца па-іншаму. То есть не такое, што прыйшлі, а там, да, стаіць сцэна, нейкія фанючыя мікрафоны, это крычаць бабулі, там нешта несчаснае, потым это гармошкі. Не, мы хочам стварыць атмасферу, таму это фестываль народны і атмасферны фестываль «Раёк». І в той же день, у суботу, мы хотели бы зарабіць это ў такім сінтэзе, ў параўнанні. Напрыклад, будзе гучаць гурт «Сёстры Лук'яновіч», это сям'я з вёскі Леснікі, там іх дочкі і 3 сястры спяваюць. Потым будзе гучаць мужчынскі гурт «Рада».
мужчынскі спеў, традыцыя зусім іншая. Потым зайграе калектыў «Колесне», это інструментальная музыка. Потым выйдзе на сцэну «Рэлікт», потым гурт «Вурай». В той же час Іван Кірчук паказвае цікавы моноспектакль «Дарожка», дзе можна пазнаёміцца і пабачыць больш за 30 розных народных інструментаў. Потым зноў нейкі аўтэнтычны калектыў. І гэта будзе адзін аднаго дапаўняць і ствараць агульную атмасферу. Калі не просто вось мы прыйшлі, а там такой цяжкі, гучны нейкі рок-метал, фольк, і все. А дзесьці на падворках ці несчастныя бабулі спяваюць. Это таксама такі. А нам захацелася это стварыць у адным дворыку, каб паказаць, каб было все разам. Так. Вот я сабе уяўляю такое. Спачатку, скажем, там бабулі нешта вот так вот спяваюць, потым вот мужчынскі хор так узнёсла спявае, потым выходзяць «Рэлікт» і ў маршалаўскія комбікі, як у Лубезі. Не, мы, па-першае, гэта зрабілі, каб прэзентаваць па максімум больш розных накірункаў у фальклоры. А «Рэлікт» таксама будзе іграць акустычная праграма. І все калектывы максімум акустычна будуць гучаць, каб не парушаць агульную атмасферу. І, напрыклад, на другі дзень, там вельмі шмат цікавостак. Напрыклад, увогуле пачнецца все з майстар-класаў. Хто умее граць на скрыпцы, там канчаў музычную школу, можна прыйсці, у нас можна павучыцца, як іграць традыцыйныя мелодыі, нашы танцы, як правильно граць традыцыйныя. Таксама на дудках, на дудзе, традыцыйныя спевы, народны барабан, вот эти все, як іграецца гэта. Можна павучыцца бесплатна на фестывалі, майстар-клас. Таксама насычаная дзіцячая праграма будзе з інтэрактывам. Вось это заходзіць дакладна паўсюль. Я это практыкаваў нават на розных дзецях, і рускіх, і украінскіх, і амерыканскіх. І калі з імі пачынаеш працаваць, паказваць нейкія цікавыя гульні інтэрактыўныя, аснаваныя на нашых традыцыях, это вельмі заходзіць. Толькі кажы, на якой мове, на якой разумеюць, і все. І это вельмі цікава. Потым канцэрт лірнікаў. Такое вельмі складана дзесьці сустрэць. Потым канцэрт дударэй. Будзе сабраны дударскі клуб і будуць выступаць. Танцавальны сет вялікі, дзе там будуць все танчыць. І вельмі шэраг вялікіх палескіх калектываў, дзе можна паслухаць. І это не проста, мы будзем, канешне, і перад тым, як гэты фэст зладзіць, мы адбіраем і калектывы, якія там удзельнічаюць, і то, што яны выконваюць. То бок не пройдзе якая-нибудь дурная песня. Там, я тут, будем засяроджвацца на абрядавых песнях, тому што абрядавыя песні гэта моц, сапраўды. Хто чуў, хто ведае, што гэта, той мяне зразумее. І некалькі калектываў пакажуць сапраўдныя абряды. І у нас фінал усяго фестываля гэта прэзентацыя дыска бяседных песень. Мы будзем знаёміцца, які ўсё ж такі песні беларусы спявалі на застоллях. І гэта прыклад таго, што не горш за грузінаў, у нас гэта было ў традыцыі, калі збіраліся, спявалі песні. І это адрознівалася, тому што у нас, па-першае, называлася не застольныя песні, бяседныя песні. Собіраліся на бяседзе. Это было не толькі, магчыма, там... Собіраліся пагаварыць найперш, нават і проста, чарку кульнуць. А песня гэта суправаджалася. І гэта традыцыя неяк сышло, ці перайшлі нейкія іншыя песні, напілася п'яна, ці ой, мароз, мароз. Але тут ёсць такі пэўны момант пазнаёміць з нашымі песнямі, і больш за ўсё, весь фестываль гэта інтэрактыў з людзьмі. Все, там не просто сидишь на стульчиках, але ты удзельнічаеш. Напрыклад, на гэтай прэзентацыі можна будзе пачаставацца на застоллі, а таксама і паспяваць разам. То есть, як это вось, все мы будзем спяваць. Такая моц агульнага спеву, это мы уже праходзілі на спеўных сходах, а тут будзе застольны спеўны сход. Як это? О, моцна. А вот цікава, в прынцыпе, калі паглядзець па скажем, розных фальклорных фестывалях, хоць ты пераканаў мяне, што іх не так шмат, як хацелася б. Вот наколькі людзей вы разлічваеце? Наколькі ўсё ж такі шырокай публіцы цікава вот менавіта такі накірунак фестывальны? Калі так, канкрэтна чаканні где-то ад 600 до 800 чалавек у дзень. Это реально? Реально, так. Прызнацца, вельмі не дрэнна, мне падаецца. Конечно, это за цэлы дзень, это не все прыйшлі ў адзін час, таму што там хтосьці будзе дакладна прыходзіць на нейкую пэўную частку, таму што у нас фэст 12 до 12 амаль што.
І хтось не зможе весь час витримати. А у нас там просто ще будуть фудкорти, традиційні білоруські страви, різні забави, то можна прийти, там бути в цьому дворику. Можна прийти на певну програму. Ми викладаємо, показуємо, що там можна побачити у всіх ці 2 дні. І, наприклад, на краудфандингу, вертаючись, да, як набити квитки і так далі, то можна, звісно, за кілька днів вже у самій музеї набити, а зараз у нас є акція на Улії, на краудфандинговій платформі, де кожен може підтримати фест тим, що замовить квиток. Він замовляє квиток, підтримує фест, отримує самі файні квитки. А так квитки танні, це уваход у музей. А так само буде різні лоти. Хочеш у застолі поудзельничати, так само підтримай фест на Улії. Ну да, я вот хотел у концы нашей размовы сказать про то, что збираюцца грошы на фест. Тым не менш, раз уже узнялася гэта тэма, я попрошу вас оператора показать. Вот так вот выглядае сторонка на платформе краудфандинговой Улей. Можно зайти, фестиваль фольк-музыкі «Райок» и долучиться, подтрымать. По-першее, зрабіць хорошую справу, подтрымать, а по-другое, атрымаць квиток. І різні подарунки там шмат, да. Да, плюс подарунки там залежать от сумы, колькі уклаў і які подарунок. Там 8 рублёў квиток на 1 день фестиваля, там 15 рублёў квиток на 2 дні, 25 рублёў атрымаеш книгу «Сиди», беседныя песні, про якія зараз сказаў Сергей. Сергей, що ж таки... Пробачте, ще додам, що діти дошкольного возрасту у нас на фестиваль бесплатно. Все. А школьники, пенсионеры, там еще там есть целый список, это знижка полова. Ну, правильно, детям бесплатно. А як вот, як калі ўжо узгадали про Польшу, польскую культуру и любоў палякаў да сваёй там, спадчыны музычнай и фольклорнай, як кому прививать? Ну, уже ж там не там 20-гадовым сябрам БРСМ, а вот как раз таки детям хай прыходзяць бесплатно и глядзяць. Калі ўжо узгадали про тое, что вот я так зразумеў спачатку, што калі ўсё-таки гэта на пляцоўцы гістарычнага музея, гэта ўжо там можа быць летняй з дзяржаўнай падтрымкай фестываль робіцца, і думаю, а навошта вы яшчэ грошы праз там краундфандинг збіраць? Вот все ж таки ёсць дзяржаўная падтрымка і на што грошы збіраць? Конечно, ёсць падтрымка. У музея ёсць магчымасць і надрукаваць і афішы, і там нейкі банер зрабіць, таксама рассылка, яны будуць запрашаць сваіх людзей. Але все ж таки выдаткі вялікія. Трэба запрасіць гурты, аплаціць ім прыезд, таксама, каб была ўзнагарода, ганарары калектывам, потому што яны ж працуюць, яны ж выступаюць. Потым прыняць, размесціць там і жытло, і харчаванне, это все трэба ўлічваць. Таму і мы збіраем невялікую суму на краундфандинг, але это роўненька разлічана, каб пакрыць гэтыя выдаткі. Вы узгадали, калі уже заговорили про дзяржаўную падтрымку и говорили про Польшу, про великую колькасць там фестываляў фольклорных менавіта. Вот здавалася б, з дзяржаўнай падтрымкай у Польшы праводзіцца, арганізоўваюцца розныя вялікая колькасці фальклорных фестываляў. У нас же таксама ёсць дзяржаўная падтрымка, але праводзяць чамусьці мясцовыя ўлады розныя фестывалі такога узроўню, ну, скажем так, што і ісці туды не хочацца. А калі маюць нейкія там больш-менш грошы, то імкнуцца якога-небудзь умоўнага Стаса Михайлова прывесці да сябе. Як пераламаць это? Ну, па-першае, зноў-такі, это наша культура, это наша адукацыя, гэта разуменне і веданне. Так? Вось, калі запрашаюць Стаса Михайлова, значит, той чалавек, які яго запрашае, ён яго любіць, слухае і так далей. У нас былі выпадкі, што ў Залесе, напрыклад, там рабілі купальня мясцовай, яны разбіраюцца ў музыцы добра, яны запрасілі цікавыя калектывы і запрасілі мой гурт «Вурай», і мясцовыя былі калектывы, якія праводзілі абряды і спявалі, і вельмі прыгожа. Тут залежыць ад адукаванасці і падрыхтаванасці тых людзей, хто все арганізоўвае. І з іншага боку, дай зараз вялікую суму грошай каму-небудзь, і ён, канешне, набудзе сабе там нейкую хату там ці яшчэ што, і зробіць так
Трох бабулек Нейкі прывязе. фэстик, каб для галочки. Калі зразумеюць, што і будуць гэта любіць, паважаць і ў гэтым разбірацца, то будуць, конечно, якасна рабіць. Все, а не просто на галочку поставлю, правялі такі фестываль. Калі паглядзець статыстыку, конечно, у нас тысячи фестываляў розных. Але дзе пра них што чутно, дзе пра гэта ввогуле, як на это рэагуе моладзь. Потому что я, будучи зараз зноў-таки вяртаючись свое юнацтва, просто не любил это все. Я включал тэлебачанне, ці нейкія святы, які у нас падыходзілі пад шыльдачкай народныя, мне зусім не падабалася, таму што скакалі з гармошкай, і для мяне ўвогуле так адбілі ўсё жаданне, што вось гармошка настолькі не любіў гэты інструмент. І потым уже сам вось прыйшоў да фальклора. Я в пратэсты наадварот хацеў быць рок-музыкантам і спяваць нейкія іншыя песні, чым. І мы спявалі тады і не па-расійску, і не па-беларуску, па-ангельску часцей за ўсё. Таму што это нешта чужое, это не наша. Ну і кажу, калі б была в той же школе, дзе я навучаўся, іншая адукацыя, калі не просто праходзілі по праграме. Так, песня калядная. Окей, калядная песня спявались тогда-то, давайте прочитаем этот верш. И просто прочитали этот верш, и что это такое? А калі просто на того ж поставили Кирчука, а послухайте, вот есть сучасный гурт, який эту песню спевае. И мы такие, опа, супер, это ж можно з народной песни, это ж модно зрабіць. Потому что моладзь, она реагует на все-таки сучасно, некая модная, новые формы. Я думаю, калі б мне в свой час там поставили сучасные уже гурты, які выконваюць фольклор, я б, конечно, раней до гэтага прыйшоў. Мне вот зараз стало вот цікава. Павел Севярынец объявил такую кампанию, каб записать такие христианские беларускамоўныя песни, и гэтыя ўсе вот кампакт-дыскі развесці, раздаць па ўсіх царквах, касцёлах, прыходах, каб там людзі, калі збіраюцца, у іх было з чаго выбіраць, што спяваць на беларускай мове. Можа быць, варта было б вот так вот сабраць якія-нибудь, там, я не знаю, там, хіты беларускага фальклора, пачынаючы ад традыцыйнага выканання да, скажем, апрацоўкі сучаснай якімі-нибудь добрымі калектывамі, і ўсё гэта раскідаць па школам, бо яны скажуць, а дзе мы гэта возьмем? А у нас нема, у нас вон не хапае на тое, каб паперу туалетную школу купіць, а вы тут кажаце пра дыскі. Ну, у нас, па-першае, так і дзейнічае. Першы краўдфандинг па вось этого дыска «Традыцыя мужчынскія песні» мы развезлі па ўсім гэтых дамах культуры, адкуль гэтыя спевакі. Таму што вот прывезці гэты дыск в нейкую мясцовасць, дзе ніхто не ведае, для іх это нейкае як замежжа проста. Таму вельмі важна, каб гэтыя песні траплялі, вось ёсць эта вёска на дыску, да, вось эту песню у них спявалі. Ім это будзе цікава. Ці, напрыклад, да, нейкія калектывы, які ім спадабаюць. Таму што, кажу, тут яшчэ сам густ важны. Калі чалавеку не падабаецца гэта, падабаецца Стас Михайлов, то он будзе ставіць на сваё свята Стаса Михайлова. А з іншага боку, ёсць яшчэ і іншы падыход. Мы выдавалі палескую Біблію, напрыклад, мы нават хацелі і мясцовыя церквы параздаваць гэтыя кнігі, але они не бяруць, таму што это не по канону, таму што гэта неяк парушае, гэта часта бывае баяцца таго, што ідзе неяк інакш. Нешта іншае, нешта новае, гэта нешта падазронае, да? Што это взять складана. Невыключаны варыянт такі, што прыйдзеш ты з такім вот дыскам у клас там які-нибудь скажаш настаўніцы, там вот хотя бы там, где ваш детенок вучится, возьмите выдатные песни, там будете разом с детьми разлучивать, скажут, а рано не зацвердзіў, гэта не можем. Ну так, скажут некая позиция. Але былі б добрыя прыклады, напрыклад, кажу, і дома культуры, дзе ведаюць і пра мой гурт, і у них ёсць усіх інтэрнэт, яны могуць цікавіцца, яны часта запрашаюць і тых старых ольцаў, там і розныя гурты, таму што яны ведаюць. Вось мы запросім сучасны нейкі з Мінску, сталічны калектыў, і яшчэ нашымі мясцовыя падцягнуцца. Яны разбіраюцца збольшага. Але былі прыклады, калі мы прыязджаем на фэст, такі файны фэст, там рыцарства, там нейкая сцэна, всё ў стылі, і тут нейкі адзін намёт, у якім гучыць Шатуноў. И это просто жах. И все такие, як? И так гучно гучить, а люди... Иди, дай туды, только Не, раз. мы, конечно, такие все напыженные, такие, что робить. Але мы... Гісторыя такая, мы падыходзім, запытваем, чаму гэта так, чаму все так класна, у вас такая... И они такие, они отказываюць, а у нас нема больше дыска.
І ми тут доримо їм диск, вони одразу його ставять, і все зміняється. Є нам така ситуація. Подається, що будь собою все, вони такі всі люди дренні вокол, а може попрацювати з цими людьми, може ми пропонувати, їм сподобається. Тому що, правда, буває, я все ж таки упевнений, що більш навіть недохоп матеріалу, чим то, що вони і скажуть, що ми це не будемо слухати, ставити, і як би це гучало. Так що нельга казати, що білоруси не люблять фольклор. Треба Вони так. просто не ведають, що він у їх є. Так. Треба йому дати, білорусам, їх фольклор, вот диск уручить і сказати, слухайте, флешку сиді. Дякую велике. Ми, я ще раз нагадаємо, що 14-15 вересня на пляцовці історичного музею пройде фест традиційної фольклорної культури, білоруської музики, співів «Райок». Ось Сергій Довгушев довго нам про його розказував. Приходьте всі, буде цікаво. Дякую, що запросили.